Уяві, што прастора вакол цябе стала цалкам бяспечнай. Ніхто не пакрыўдзіцца, не сыдзе, не асудзіць. Якое пытанне і каму ты б задала? Маме, партнёру, начальніку ці самому сабе 10 гадоў таму? Часцей за ўсё там можа хавацца штосьці такога: «Мама, а чаму ты ніколі не абараняла мяне?» Альбо «Ці кахаеш ты мяне сапраўдную, ці толькі маю зручную версію?» Можа быць так, што тое пытанне, якое мы баімся задаць іншым, гэта ключ да нашай уласнай незагоенай раны. Гэта кропка, дзе мы заграслі ў чужых чаканнях. Напішы гэтае пытанне ў каментарах ці пастаў плюс, калі ведаеш, пра што я.